Снежная королева. Захочу, усіх у ледяши перетвору. Буслик, Что? кто ворвался у моей ладони, пытаюся? Это я, Зайка-побегайка. И что ты хочешь, зайка-побегайка? Може, моего мороженого? Тады виконай 3 мои заданні. Ну, знов! Ды что ж гэта такое, Буслик? Чего? Ну чаму ты увесь час засынаешь и засынаешь? Ну, коли не хочешь гулять, так и скажи. Не, я хочу. Пробач, Яночка. Ну, няўжо табе гульня не подобается? Вельмі подобається. Я і сам не розумію, чому мені сон хилить. Ну ось, погуляли. Ой, а може наш Буслик дрэнна сябе адчувае? Буслик! Буслик! Что? Ты не захворял часом? Ты не, здається. Так, треба кликать феечку. Феечка, летите до нас! Добрый вечер, сябры мои. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Привітанне, феечка, як добра, что вы тут. А што здарылася? С нашим Бусликом нешта не так. Ён увесь час засынае, нават самая цікавая гульня яго абудзіць не можа. Сапраўды. Буслик, прачынайся. Что? Добрый вечер, маленькі. Это вы, Феечка, привітанне. Як ты сябе адчуваеш? Усё добра со мной. Можа, ты мінулай ноччу мала спаў? Ты не, наадварот, много. Тады чаму ты ўвесь дзень такі сонны? Не ведаю. Толькі не засынай зноў. Ага, я паспрабую, але не абяцаю, вочы самі заплюшчу. Вось, феечка, бачыце? Зрабіце што-небудзь. Я паспрабую. Ой, а мой сон зусім пройшов. Яна, давай гулять, где мой зайчик? Вось. Чакай, Буслик, у мяне пытанне да феечкі. Так. Дык што ж з ім усё ж было? Вы зразумелі? Зразумела. Мне здаецца, наш Буслик адчуў, што сёння дзень самай кароткай ночы. Сонейка ўжо так доўга не свеціць. І гэты дзень у народзе называюць карачун. А як я гэта адчуў? Цябе пачало хіліць у сон, бо зараз цямнее вельмі рана, а з надыходам цемры хочацца спаць. Мядзведзі увогуле усю зіму ў спячцы праводзяць. Дык можа наш Буслик хутка ў мядзведзіка ператворыцца? Не хвалюйся, Яначка, усё будзе добра. Бачыце, пачалося. Гэта ж я жартую, так. Заўтра ўжо светлы час будзе патрошкі павялічвацца і з кожным днём станавіцца ўсё большым і большым. Феечка, а як у старажытнасці гэты дзень адзначаюць? Сапраўды, вельмі цікавае пытанне. Па-першае, стараліся пазбавіцца ад усяго непатрэбнага. Гэта ад чаго? Ну, ад тых рэчаў, якія валяюцца, а за год іх назбіраецца шмат. Напрыклад, як моя зламаная ручка? Так, ты ж ёй ужо не скарыстаешся. А вось там у нас яшчэ ёсць цэлая гара старэнькіх часопісаў. А вы іх ужо прачыталі? Па некалькі разоў. Таксама выкінем? Не, часопісы выкідываць не след. Мы іх аднясем у скрыню для макулатуры, іх пераробяць і надрукуюць новыя. О, здорова! І мы будзем іх чытаць, так і зробім. А вось гэтую машинку, феечка, со зламаным колам на сметнік? А давай паглядзім. Так. Не, яе лёгка можна адрамантаваць. Вось, глядзі, едзе. Як новая! І цяпер у нас нічога непатрэбнага не засталося. А яшчэ ў гэты дзень прынята дараваць усе крыўды і прасіць прабачэння. Прызнавайцеся, пакрыўдзілі каго-небудзь? Ну так, я сёння на цябе, Буслик, сварылася. Прабач мне, калі ласка. Нічога, Яночка. А я табе ўсю гульню сапсаваў, бо засынаў увесь час. І ты даруй мне. Дарую, вядома.
Вось і цудоўна. А раней напрыканцы гэтага дня было прынята разводзіць вогнішча, у якім і палілі ўсе непатрэбныя рэчы. А яшчэ лічылася, што ў ім згараюць усе крыўды. О, Феечка, и мы хочем. Так, ходемте, раскладем вогнище у дворы. Не-не-не, гэта даўняя вясковая традыцыя. У гарадах і так светла, нават без вогнішча. Ну, Феечка, но нам вельмі хочется чымсьці яшчэ адзначыць самы кароткі дзень года. Ну, добра. Чароўная Сонейка падыдзе? Ой, цудоўна! Подыйдзе! Тады вось яно. Незвычайны. Так, такога дня цэлы год чакаць трэба. Феечка, дзякуй вам. Вы так добра ўсё растлумачылі. І за Сонейка таксама дзякуй. Так, а мы для вас таксама сюрпрыз падрыхтавалі. Праўда? Які? Цікавы мультик. Хочаце яго паглядзець? Вядома, і гледачы чакаюць. Так і глядзім. Ну, вось і ўсё. Самы кароткі дзень падышоў да завяршэння. І час класціся спаць. О, а мы не хочам. Так, не хочам. Будем гулять до раніцы. А вось гэта непарадак. Ой, нішто, вочы самі заплюшчваюцца. Ой, у мяне. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. І чароўных усім сноў. Дабранач маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.